Я вельмі прагну ўвайсці ў гэты цікавы, захапляльны, але адштурхоўваючы горад. І доўгі час угаворваў барадатага мужчыну высадзіць мяне на каменным пірсе ля вялізных мудрагелістых варот Акарэла. Але ён мякка адмовіў у маім запыце, кажучы: «У Таларыён горад тысячы цудаў. Шмат хто ўвайшоў, але ніхто так і не вярнуўся. Там ходзяць толькі дэманы і вар'яцкія істоты, якія ўжо не людзі, а вуліцы белыя ад незакапаных костак тых, хто паглядзеў на фантом таго, каго завуць Лаці, уладара горада». Такім чынам белы карабель пайшоў уздоўж муроў Таларыёна і на працягу шмат дзён ішоў за паўднёвымі птушкамі,